А нічога не рабіў, так, цягаеш па хаце з угла в угол. Зінка ў горад паехала ў гуманітарку. Сёння там по 2 рублі, ці што яна гаварыла? Хоча рубаху, штаны па хаце цягацца. Цэлы шкаф трапак яна сабаку кашу зварыў геркулесавую. З учарашняга вечара не гаўкаў, пайшоў, паглядзеў. Трусіцца. За бачыну да хаты пасадзіў на печ. Пагрэцца. Пока кура Меша не занёс, ты, сука, со стола ліверку сажраў. За шлуння выкінуў яго з хаты, хай дальш трусіцца. Дровы калоў, 2 чуркі чухнуў. Холодно сёння, завтра будем колоть.